Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць падзеі найперш узаемаадносінаў паміж Польшчай і Беларусю, палякамі і беларусамі, ну і безумоўна еўрапейскія і не толькі падзеі. Мы сёння будзем з палітычным аглядальнікам выдання дзеннік газета «Правна» Міхалам Патоцкім. Прывітанне, Міхал. Прывітанне, добрый дзень. Міхал, ну першы мы перайдзем да наших таких глобальных польска-беларускіх і не толькі пытанняў. Я хацеў бы цябе павіншаваць. Справа тым, што Міхал вось фактычна днямі атрымаў з друкарні сваю кнігу. Так і называецца Міхал Патоцкі «Мальта. Святыя і д'яблы, свенці і д'яблы». Так што віншую цябе. Мы сёння безумоўна пра кнігу гаварыць наўрад ці будзем, хаця калі там ёсць нейкі беларускі след, то можно было бы, конечно, закрануть. Але... Есть он, потому что я пишу про роль Мальты у войне у Ливии, а один из ливийских командиров, генерал Хафтар, и он у Менску тренировал своих командосов, свой спецназ. І пра гэта ёсць адна фраза ў гэтай кнізе. Я пра Беларусь нават калі пра Мальту пішу, бачыш, я памятаю, трымаю ў галаве, да? Вось бачыш як. Слухай, ну я так разумею, што шмат хто і у беларусаў з беларусаў трымае ў галаве заўсёды Польшу і польскае пытанне. Ну а палякі, польскія палітыкі пра Беларусь і беларусаў, таму пра гэта і пагаворым. Слухай, але пачнем, ведаеш чаго? Сёння стала вядома, што на мяжы беларуска-латвійскай знайшлі чарговы туннель з Беларусі, праз які мігранты нелегальна спрабавалі патрапіць у Латвію. Ну, безумоўна, не ў Латвію яны імкнуцца, а праз Латвію далей паехаць патрапіць куды-небудзь у еўразвяз, Нямецчыну найхутчэй, але там можа быць і далей куды-небудзь. Затрымалі больш за 20 чалавек такіх вось нелегалаў. І выглядае на тое, што ўжо колькі месяцаў вось гэты такі міграцыйны шантаж, міграцыйны ціск лукашэнкаўскага рэжыма перамясціўся з Польшчы, з польскай мяжы на латвійскую. Як ты лічыш, чаму і што это для Польшчы азначае? Ну, відавочна, што, канешне, калі мэтай мігрантаў не з'яўляецца Латвія, то мэтай гэтай аперацыі з'яўляецца якраз цяпер Латвія. Гэта паказвае, што, па-першае, не трэба верыць Лукашэнку, калі кажа пра тое, што ён гатовы там да нейкага прымірэння з нашымі з захадам. І гэта паказвае, што, ну, сёння гэта Латвія, а заўтра опять-таки можа быць Польшча, калі нешта там, ну, калі будзе такое рашэнне рэжыму. І гэта все таксама, калі гэта пачыналася ў 21 годзе, гэта не была Польшча, а Літва. Толькі пасля некалькіх тыдняў яны перабраліся таксама і на польскую мяжу, потым пачалася на латвійскай. Цяпер нешта происходзіць на польска-беларускім направленні, і мігрантаў Лукашенко забраў на латвійскую часць мяжы. Але гэта не азначае, што тое, што гэта адбываецца ўсё-такі ў Латвіі, гэта азначае, што гэта аперацыя шлюз не спынілася, і што калі будзе патрэба, то яны з дня на дзень могуць вярнуць гэту праблему таксама на нашу мяжу. І вось ты, безумоўна, сам закрануў гэтую тэму, што штосьці адбываецца на польска-беларускім накірунку. Дзесьці там так ціха пад вадой, што мы, можа быць, нават не заўважаем. Але якія ёсць у цябе меркаванні? Што стала нагодай, чаму вось такое зацішша? Ну, нагодай стала, безумоўна, вызваленне Анджэя Пачобута. Тое, пра што мы гаварылі шмат раз у цябе у праграме, што гэта гэта была умова номер 1, і разам з гэтым другой умовай было спыненне крызісу на мяжы. І тое, што гэта адбылося адно і другое, дазволіла нашым уладам неяк спрабаваць дамовіцца з Лукашэнкам пра нешта іншае. Праблема ў тым, што не вельмі ёсць пра што гаварыць пакуль што з рэжымам. Ну, пачыналіся на пачатку года размовы з амерыканцамі, якія акрамя
вызвалення палітвязнёў имелі таксама і эканамічную складовую, але яны нешта там не падзялілі, значыць Лукашенко чакаў больш, ніж амерыканцы хацелі яму даць, і неяк пакуль што мы таксама, ну, акрамя таго, Трамп сфокусаваўся на Іране, і гэтыя размовы з амерыканцамі яны прабуксавалі крыху у апошнія там месяцы ўжо можна казаць. А значыць, ціск амерыканцаў на Літву і Польшчу, каб мы адчынілі нашы шляхі для транзіту беларускай калійнай прадукцыі, гэта таксама ўжо не адчуваецца, так як гэта было на пачатку года. Ну, яны тады ціснулі перадусім на Літву, але ў Польшы таксама былі такія следы гэтага сугесцияў нашых амерыканскіх сяброў. І я не чакаю нейкіх там большых прорываў. Магчыма, ну, гэтыя аперацыйныя кантакты з рэжымам, яны таксама яшчэ і да вызвалення Пачобута былі адчыненыя. Напрыклад, калі ў верасні 25-го года расейцы спрабавалі паправакаваць нас сваімі дронамі, якія туды заляцелі на польскую тэрыторыю, беларускі рэжым кантактаваўся з нашымі ваеннымі і казаў, што нешта такое адбываецца, што будьце там. І тое самае, дарэчы, і адбывалася на лініі Менск-Вільня, калі дроны ляцелі ў сторону Літвы. Значыць, ну, Лукашенко паказвае, што ён думаю, я так разумею, што ён паказвае, што калі б мы яму нешта заплацілі, ён бы гатовы быў зрабіць там нешта прыемнага, але з іншага боку, што ён зацікаўлены ў статус-кво. Значыць, ён не зацікаўлены ў тым, каб больш ангажавацца ў вайну, у расійскую вайну супраць Украіны. Незалежна ад таго, што Расія яго пробуе пераканаць, каб ён падключыўся, і не факт, што не прыйдзе такі момент, калі Лукашенко адчуе, што у яго іншага выхаду няма. Дарэчы, вось пра заплацілі. Цікавы момант. Днямі буквально намеснік міністра замежных спраў лукашэнкаўскіх, даючы інтэрв'ю там нейкаму парталу, такому маргінальнаму, і кажучы на пытанне пра вось гэтую нелегальную эміграцыю, кажа: гэтыя людзі прыязджаюць цалкам законна ў Беларусь. Яны маюць там візы расійскія, яны едуць сюды, не парушаючы ніякага заканадаўства, жывуць, трацяць грошы, а потым у нейкі момант раптам што-то ў іх там страляе ў галаве, і яны вырашаюць паехаць далей у Еўропу. Говорят, ну, а што мы? Яны ж тут законна, мы тут ім нічога зрабіць не можам, а Еўропа, безумоўна, польскія памежнікі іх не пускаюць, бо візы няма, права не маюць, не пускаюць. І вот атрымліваецца такая сітуацыя, но мы ж не павінны абараняць Польшчу і Еўрасаюз ад гэтых нелегальных мігрантаў бесплатна. У мяне пытанне тады да намесніка міністра. Я тэарэтычна магу легальна заляцець заўтра ў Менск, прыехаць там туды легальна, і ці я б змог таксама так без ніякіх праблемаў заехаць на памежную зону і сябе там пахадзіць 100 метраў ад мяжы з Польшчай, з Літвой, з Латвіяй, і нішто мяне не будзе. Тунель капаць, тунель пачну капаць, там заберу сяброў, каб было весело там атмасферы, так, гарэлку сябе возьмем і будзем капаць тунель да Літвы, і тады і таксама КДБ не будзе зацікаўленая, што мы там робім. Ну, вельмі цікавая такая ліберальная дзяржава. Глядзі, што памянялася. Як памянялася дзяржава, жыць стала весялее, наверно. І ну, калі сур'ёзна, я чуў такія словы, што мы не будзем абараняць Еўропы ад мігрантаў, тому што гэта не наша справа, яны не едуць у Беларусь. Я такое чуў яшчэ далёка перад 20-м годам. Калі тады рэжым, гэта быў, ну, калі я не памыляюся, гэта мог быць 14-13 год, напэўна, магчыма, нават тады. Ну, пачатак адлігі пасля 10-го года. Тады рэжым дабіваўся фінансавання мадэрнізацыі памежнай інфраструктуры. Што вы нам дайце
што калі вы нам не дадзіце грошай у рамках там усходняга партнёрства на інфраструктуру, то які наш інтарэс, каб абараняць вашу мяжу? Гэта ж ваша мяжа, не наша, яны не едуць да Беларусі. Значыць, гэта не новы абсалютна наратыў такі, які ўжо такі, традыцыйны для лукашэнкаўскага рэжыма, і нават не павязаны з канфліктнасцю ці неканфліктнасцю ў зносінах з еўразвязам. Таму што ў першы раз, калі я гэта пачуў, тады былі абсалютна нармальныя адносіны, калі можна казаць пра нармальнасць, то яны былі нармальныя паміж Менскам і нават той жа Варшавай. Але вот ты ўзгадаў тыя часы, і сапраўды былі адпаведныя праграмы Еўрасаюза, калі выдаткоўваліся вялікія грошы на інфраструктуру памежную, будаваліся за еўрапейскія грошы памежныя пераходы, усталёўваліся там і відэаназіранне, там, ўсё, то бок нормально за чужыя грошы свае межы абладкоўвалі і казалі, это ж мы вас будем абараняць. Калі пасля 20-го года гэтыя ўсе праграмы былі скасаваны, гэтыя гранты гэтым грантасмокам рэжымаўскім даваць перасталі, і вот зараз мы ізноўку чуем гэтыя словы. Уявім сабе гэтую сітуацыю, што дзеля того, каб абараніць сябе ад нелегальнай міграцыі, Еўрасаюз кажа, добра, мы Лукашэнку не прызнаем, мы кажам, што там парушаюцца правы чалавека, але мяжа это іншая, мігранты гэта іншае, наце вам тыя ж самыя грошы, давайте абараняйце. Спрацуе? Не спрацуе, таму што гэта ўжо не так і патрэбна, як тады. Цяпер мы разбудавалі што Польшча, што Літва, і наколькі я разумею, таксама і Латвія, мы разбудавалі памежную інфраструктуру, там ёсць і мур, і сетка, і ўсё. І гэта, канешне, не выглядае так, як хацелася б, каб выглядала мяжа паміж вельмі сабе блізкімі народамі, я имею на ўвазе палякаў і беларусаў, але ёсць, што ёсць, і гэта, канешне, не супраць грамадзян Беларусі, а супраць рэжыму, які выкарыстоўвае мяжу як інструмент для ціску, ці інструмент для такой гібриднай барацьбы супраць Польшчы ці супраць іншых нашых партнёраў і саюзнікаў. Але гэта разбудаваная інфраструктура, яна сведчыць пра тое, што мы самі задбалі папросту пра сваю бяспеку, і цяпер ужо тое, якая там інфраструктура на беларускаму боку, нам ужо не вельмі цікава. Тады, калі мы ўкладалі грошы еўразвязу на разбудову ці мадэрнізацыю гэтай інфраструктуры памежнай, гэта было таксама, канешне, з гэтых памежных пунктаў карысталі не толькі беларускія грамадзяне, але таксама і нашыя грамадзяне. Значыць, напрыклад, там разбудова умоўнага пераходу там Брэст-Тэрасполь, яна ж была ў інтарэсах не толькі беларусаў, але і палякаў, якія ехалі ў Беларусь там з бізнесам, з нейкімі там асабістымі справамі. Нават калі гэта было на боку Беларусі, так, па той стороне рэчкі Бог, ці па-беларуску гэта Бух, ці Бух. А цяпер часы змяніліся. Я не думаю, што будзе зацікаўленасць, каб інвеставаць, а тым больш, каб фінансаваць нейкія праграмы беларускага рэжыму. Гэта ўжо, хай закончыцца вайна, хай Лукашенко не падключыцца пад іншыя дзеянні Расіі супраць суседзяў сваіх, украінцаў і палякаў іншых, і тады, магчыма, калісьці прыйдзе час, каб вярнуцца да гэтага. Хаця наўрад ці гэта базавы сцэнарый, так сказаць. Я вярнуся да пачатку нашай размовы. Глядзі, лукашэнкаўская прапаганда па-ранейшаму гоніць на Польшчу. Вось. Там табе і пачынаючы ад таго, што тут і дзеці з голаду паміраюць, і палітыка неправільная, і ўсё, Польшча там застаецца нейкай такой краінай, якой можна дзяцей палохаць перад сном. У той же самы час, як мы адзначылі, потокаў мігрантаў няма. На афіцыйным узроўні цішыня. Лукашенко ж раней любіў там што-небудзь у бок Польшчы ляпнуць, выехаўшы там каровам хвасты падкруціць на чарговую ферму і пачытаць там геапалітычную палітінфармацыю. А зараз тут цішыня. То бок ўсё ж такі ён спадзяецца, што ён спадзяецца ўсё ж такі дасягнуць вот гэтым? Ведаеш, мне падаецца, што ён хоча легітымнасці, прызнання прэзідэнтам, па-першае,
па-другое, хоча вярнуцца да нармальнай эканамічнай актыўнасці, адкрыцця мяжы для тавараў, каб Польшча паспрыяла там агранічэнні, як мінімум агранічэнні санкцыяў супраць Беларусі і гэтак далей. Але праблема ў тым, што дзеля таго трэба было, ну гэта тактычна, да, тактычна ён часткова спыніў антыпольскую рыторыку. Але стратэгічна мы глядзім на стасункі Лукашенка з Пуціним і на яго вельмі актыўныя кантакты не толькі з Расіяй, але таксама і з Паўночнай Карэяй, якая цяпер галоўны саюзнік Расіі, калі казаць пра пастаўкі зброі, калі казаць пра таксама пастаўкі, магчыма, і А5 салдат для вайны супраць Украіны. Мы, акрамя таго, што ён там можа казаць, што сёння можа хтосьці... Ну, я нават памятаю, было інтэрв'ю Рыжанкова у лютым альбо... снежань ці люты, студзень ці люты 26-го года ўжо, калі Рыжанков сказаў, што вось з палякамі мы нармальна кантактуем, а вось літоўцы. Праз там 2 тыдні было опять-таки нейкае там інтэрв'ю ці выступленне нейкага іншага прадстаўніка беларускага рэжыму, які сказаў, што з літоўцамі мы нармальна дамовімся, а вось палякі. Няма стратэгічнага... Значыць, ну, Беларусь, калі вельмі хочацца знайсці нейкія сігналы з боку Беларусі, што яны нечым там зацікаўлены, то можна знайсці. Але праблема, што яны не складваюцца ў такую загальную карцінку. І стратэгічна нічога не памянялася. А нават наадварот, ну, у зносінах Менск-Кіев ўсё горш і горш адбываецца. А стратэгічна няма нічога больш важнага у тым, што адбываецца ў рэгіёне, як вайна расійска-украінская. Ну, тут нічога не мяняецца. І опять-таки толькі што мы даведваліся пра тое, што 11 ксяндзоў не атрымалі дазволу на прадаўжэнне сваёй працы ў Беларусі. Наколькі я разумею, частка з гэтых ксяндзоў гэта грамадзяне Польшчы. Так. Ну, гэта ж таксама, калі хочаш нармалізаваць стасункі, ну, то трэба нармалізаваць на ўсіх направленнях, а не ты сёння скажаш нешта хорошае, заўтра нешта кепскае, і будзеш спадзявацца, што, не ведаю, нейкія прабеларускія, рэжымныя палітыкі ў Польшчы актывізуюцца і будуць тут лабіяваць за тваімі інтарэсамі. Ну, вельмі такая дзіўная тактыка, калі чэсна. Што я чуў такія, ну, как бы, перасцярогі, назовем гэта так, што вот выпусціў Лукашенко пачобута і зараз чакае нейкіх такіх крокаў таксама з боку Польшчы. Вот, а зараз вы мне што-небудзь зрабіце. А кажуць, а што как бы для Лукашэнкі вельмі непрыемная, ну а для Польшы можа нічога і не каштаваць. Гэта каб яны нейкім чынам, ну, зрабілі неўтульным жыццё прадстаўніком беларускіх дэмсілаў, якія ёсць у Польшчы. Маўляў, давайте вы ім там ускладніце жыццё, можа быць, не выдадзіце латушку, хаця б вельмі хацелі б, там з Ціханаўскай разам у Мінск. Ну, але там з праблемы стварыце там з дакументацыяй, з дакументамі, з легалізацыяй, яшчэ што-нибудь. Я не ведаю, наколькі гэта можа быць, не можа быць, але прыгадваючы вось гісторыю, якую ты сам сказаў, калі там яшчэ нават міністр замежных спраў Польшчы прыязджаў у Мінск сумесна з Макеем, прэс-канферэнцыю ладзілі, казалі пра такія добрыя адносіны, але тады таксама хадзілі чуткі, што Мінск паставіў умову, вы там як-то прыглушыце Белсат, а то надта ён там выступае. Конечно, да, было такое. Ну, па-першае, мы самі толькі што запрасілі дэмсілы з'ехаць да Варшавы, да, і Святлана Ціханаўская, калі ўжо адбываліся размовы з Менскам пра пачобута ў абмен на адчыненне часткі памежных пераходаў, яны ўжо адбываліся, і як бы, ну, неяк так не камільфо было б, каб мы толькі што запрасілі. Ціханаўская яшчэ тут не прыжылася ў Варшаве, а мы ўжо што, як гэта мела б выглядаць? Ну, мы б мелі яе што, дэпартаваць кудысьці ці што, ці як. Гэта па-першае. Па-другое,
тое, што адбываецца ў міграцыйнай палітыцы ў Польшчы, гэта рэальна таксама адбіваецца на сітуацыі беларусаў. І тое, што кажуць нейкія, часткова таксама прадстаўнікі, таксама калішнія там палітвязні, што ім, напрыклад, цяжка адкрыць банкаўскі рахунак у Польшчы, так? І увогуле легалізацыя побыту беларусаў, украінцаў і ўвогуле грамадзянаў іншых краін у Польшчы, яна не папраўляецца, а навпакі. І гэта не павязана з Лукашэнкам, гэта не тое, што мы робім тое, што хоча Лукашэнка, але неяк так адбываецца, што гэта таксама нейкім чынам дапамагае інтарэсам рэжыму, таму што рэжым можа сказаць беларусам: вось, яны вас тут не хочуць, вось гэта Еўропа, так, вяртайце, есть тут камісія па вяртанні, абрашчайцеся. Так, значыць, канешне, я тэарэтычна, польскія палітыкі ў нейкіх там кантактах з рэжымам маглі бы паказаць гэтыя крокі менш ліберальнага стаўлення да мігрантаў у Польшчы як нейкі крок у бок Лукашэнка. Але я думаю, што і Лукашэнка, і Варшава вельмі добра разумее, што гэта абсалютна не так. І, дарэчы, я не ведаю, ці Менск нешта чакае ў абмен на вызваленне Пачобута, яны ж атрымалі ўжо. То есть у гэтых дамоўленасцях было, што мы адчыняем мяжу. Мы гэта зрабілі. 2 пераходы, якія мы зачынілі у рэакцыі на прысуд Пачобуту, мы адчынілі, яны працуюць, ніхто ім там не мешае. Пачобут свабодны. Будзе цікава глядзець на, калі Анджэй Пачобут рэальна вырашыць паехаць у Беларусь у верасні, што тады? Чи яму дазволяць там больш-менш нармальна жыць, так як Анджэліцы Борыс ці не ведаю, Мікалай Статкевіч, так? Што тады будзе? Магчыма, калі будзе ўсё нармальна, то, магчыма, тут будуць нейкія новыя крокі. Таму што кантакты ёсць паміж Варшавай і афіцыйным Менскам. Яны нефармальныя, неафіцыйныя, але яны ўжо не толькі па лініі спецслужбаў, як гэта было там яшчэ год таму, напрыклад. Акурат-такі з гэтай нагоды, ўжо калі закранулі гэтую тэму, глядач Максім пытаецца: як вы лічыце, ці мае рацыю Пачобут, вяртаючыся ў Беларусь? Гэта вельмі цяжкае пытанне, і гэта пытанне, я так разумею, што не да мяне, таму што гэта пытанне Пачобут, хто лепш разумее ўсе рыскі і фактары, як сам Анджэй Пачобут, які не толькі там адсидзеў сваё, і не толькі жыў і нарадзіўся ў Беларусі, і жыў, і працаваў, а яшчэ і напісаў кнігу «Сістэм Беларусь», яна польская мова, «Сістэма Беларусь», пра гэтую ж сістэму. Значыць, хто разумее лепш сітуацыю, ніж сам Анджэй Пачобут, а калі так, то рашэнне яго. І я так разумею, што магчыма, ён у яго калькуляцыях гэта выглядае так, што калі яго вызвалілі, то гэтае вызваленне было павязанае з нейкімі дамоўленасцямі не толькі з Польшчай, але і з Трампам. А калі так, то затрыманне ці арышт, ці нейкая новая справа супраць Пачобута, таксама як такая справа супраць, напрыклад, Мікалая Статкевіча, была б супраць гэтых дамоўленасцяў. Магчыма, гэта такое разуменне сітуацыі, хаця я думаю, што значыць, адказваючы на пытанне нашага слухача, мне цяжка увогуле аналізаваць гэтую сітуацыю, ці ён мае рацыю, ці не мае рацыю. Ён мае нейкую сваю калькуляцыю, сваё разуменне, да якога я падыходжу абсалютна з пашанай па-беларуску.
і не трэба, бо часам, напрыклад, у Польшчы нейкія людзі, часам, напрыклад, я бачу каментары пад нейкімі там інтэрв'ю з Анджеем Пачобутам у соцсетках, што там спадар Анджэй, не вяртайцеся, вам там нешта там пагражае. Ну, я думаю, што Анджэй Пачобут сам лепш за ўсіх іншых разумее, што яму, якія ёсць рыскі, але ён таксама ў праве вырашыць вярнуцца на сваю радзіму, таму што ён паляк, але ён беларускі паляк, і ён заўсёды апісваў і гаварыў пра Беларусь як пра яго радзіну. Уявім сабе, што рэжым, сцяўшы зубы, кажа: ладно, прыязджай, не анулююць пашпарт ему ў апошні момент беларускі, прыедзе ён, нават попрысутнічае на этом съездзе палякаў Беларусі, і можа і застацца, і нават зможа выехаць, бо ён же ж там вот і кватэру смог там арендаваць у Беластоку, каб бліжэй было ездзіць. Якія гэта магчымасці адкрывае для как бы пашырэння дыялога паміж Мінскам і Варшавай? Ну, гэта можа дапамагчы, калі гэта так станецца, гэта можа дапамагчы будове даверы. Таму што цяпер абсалютна давера на ўзроўні, ну, магчыма, ўжо не 0, але там +1, таму што 0 быў, калі, ну, напрыклад, калі ў лістападзе мы адчынілі нашу мяжу, а Лукашенко не вызваліў тады Пачобута, ну, тады ўвогуле давера да беларускага рэжыму ўпала ў нашых уладаў, думаю, да абсалютнага 0. Цяпер, паколькі Анджэй Пачобут на свабодзе, ну, гэта крок, так, да адбудовы нейкага такога разумення сітуацыі. Не згоды, не там нейкай нармалізацыі, але разумення, што мы можам пра нешта канкрэтнае размаўляць. І калі гэта станецца так, што рэальна Анджэй Пачобут будзе жыць у Беларусі нармальна і больш-менш зможа рабіць тое, што больш-менш тое, што хоча, без там намаганняў КДБ нешта з гэтым зрабіць, ну, гэта дазволіць зробіць крок у сторону такога палітычнага даверу, які дазволіць там размаўляць пра нейкія там ці эканомічныя, ці палітычныя нейкія крокі. Значыць, магчыма, такія дамоўленасці ўжо ёсць. Я пра гэта не ведаю, але інтуітыўна дапускаю такую магчымасць, што магчыма Анджэй Пачобут кажа пра сваё вяртанне да Беларусі у тым ліку таму, што магчыма ён ведае нешта больш, ніж мы ведаем. Магчыма, ёсць нейкія іншыя дамоўленасці, у якіх ёсць нейкія там адсотак даверы, што яны будуць выпаўняцца не толькі намі, але таксама і беларускім рэжымным бокам. Поляк мужик добрый, но наивный. Пачобута не пустят. Так и будет. Ну что вы, как дети. Зови меня просто Джек. Мы запомнили гэты твит, и праз пэўны час, калі Пачобут выправіцца, як ён і ўжо чарговы раз заявіў у бок Гродна, мы паглядзім, чым это ўсё скончыцца. Дарэчы, гэта вельмі... Мы гаварылі цяпер пра сцэнарый, калі яго упускаюць у Беларусь. Я таксама думаю, што дастатня вялікі адсотак верагоднасці, што яго не пусцяць, так як гэта было з кардыналам, які у 20 Кандрусевічам, які гэта быў канец 20-го ці пачатак 21-го, ён пасля хваробы лячэння, пасля хваробы ён вяртаўся до Беларусі, яго не ўпусцілі, хаця у яго быў беларускі пашпарт, і тэарэтычна нават па закону не маглі не ўпусціць свайго ж грамадзяніна, яго не ўпусцілі. Я думаю, што гэта вельмі верагодны сцэнарый, дарэчы. Таксама з Пачобутам, да. Ну так, безумоўна. Таму зараз 100% казаць, што вот будзе так, альбо будзе вот так, ну немагчыма, таму што чакаць можна усяго чаго заўгодна, альбо там сваё бачанне, свае нейкая аргументацыя ў рэжыма, а можа просто без... Таму што вот могуць, таму зробяць вот неяк вот так ці інакш. І гэта, ведаеш, гэта можа залежыць абсалютна ад нейкага там моманту гісторыі, калі гэта адбудзецца. Магчыма, такога рашэння яшчэ нават у рэжыму няма, што зрабіць у верасні, калі Пачобут прыедзе на памежны пункт. Магчыма, гэта будзе, а магчыма, гэта ўжо магчыма, гэта рашэнне было яшчэ да яго вызвалення. Мы папросту не ведаем. Гэта дастаткова ўсё ж такі не настолькі ліберальная дзяржава, каб ведаць працэсы, якія там адбываюцца у верхушкі палітычнай.
мякка сказаў, не настолькі ліберальная дзяржава. Эўфемізм гэта ж літарацкі сродак пасля кнігі, значыць. Ну да. Вот, дарэчы, яшчэ раз прарэкламую кнігу Міхала па-польску пра Мальту. Мальта ёсць, каму цікава і хто чытае па-польску, калі ласка, у кнігарнях у Польшчы можна набыць, ну, альбо замовіць праз інтэрнэт. Усё правильно, можна ўжо. Міхал, я вярнуся да міграцыйнай палітыкі. Ведаеш, учора мне напісаў адзін знаёмы, што ён 2 гады чакаў, падаўшы дакументу на абарону, 2 гады чакаў і вось буквально днямі атрымаў адмову. На падставе таго, што сітуацыя ў Беларусі змянілася, написали ему с ужонда, и нема ніякай пагрозы, вы можете вернуться ў Беларусь, таму вам адмовілі ў міжнароднай абароне. Хоць ужо колькі разоў мы про гэта казалі, і Ціхановская, і Латушка, і ўсе астатнія прадстаўнікі беларускіх дэмсілаў казалі про тое, што пагроза не знікла, рэпрэсіі не зменшыліся, ўсё працягваецца, але і адмовы працягваюцца. А тут вось і нядаўнія заклікі Маравецкага про тое, што больш жорстка яшчэ зрабіць увогуле міграцыйную палітыку Польшчы, адпаведна і ў дачыненні да беларусаў. Да чаго ўсё ідзе? Чаму так? Увогуле атрымліваецца, што можа быць зараз Польшча, ну, для тых, хто будзе там яшчэ планаваць некуды там уцякаць ад рэжыма ці проста эміграваць куды-небудзь. Польша ўжо не такая прыязная краіна, як было яшчэ недавно. Ну, на жаль, гэта так, і на жаль, будзе толькі горш, таму што клімат настолькі пагоршыўся ў Польшчы, не толькі па пастаўленні, як бы народнаму стаўленні да мігрантаў, але таксама па дзяржаўнай палітыцы, што тут чакаць лепшага, думаю, не трэба у бліжэйшыя гады. Таму што ідзе канкурэнцыя за перадусім хто больш правы, хто больш радыкальны, і наколькі мы разумеем, будзе пасля выбараў 27-го року будзе такі у Сейме будзе такая сітуацыя, што тут будзе рывалізацыя і канкурэнцыя за тое, хто прыцягне да сябе крайне правых, радыкальна правых, і, магчыма, тэматыка загострання міграцыйнай палітыкі будзе адной з галоўных тэм выбарчай кампаніі. І тое, што гэта ўжо адбіваецца не толькі на сітуацыі на вуліцах у Польшчы, але таксама і на рашэннях па легалізацыі, гэта факт. Таму што ну, нават ёсць ужо даныя, якія сведчаць пра тое, што ўсё больш і большым адсотку выпадкаў не толькі беларусы, але таксама украінцы і прадстаўнікі іншых грамадзяне іншых дзяржаў атрымліваюць адмовы. Што па ахове, што па карце побыту, што па грамадзянстве атрымліваюць адмовы. То есть тыя, каму ўдалося легалізавацца да таго, ну, ім было прасцей, ніж тым, хто, напрыклад, захацеў бы сёння ці заўтра прыехаць да Польшчы і папрасіць ці пра ахову, ці пра нейкі іншы шлях легалізацыі свайго побыту выбраць у Польшчы. Ну, да. Але, Міхал, вот мы кажам про тое, што становіцца горш, але, можа быць, не так негатыўна глядзець, но просто выраўніваецца з тымі міграцыйнымі палітыкамі, якія ёсць у іншых краінах Еўрасаюза. Мне падаецца, што гэта агульнаеўрапейская тэндэнцыя. Проста нейкія ідуць больш паспешна, іншыя менш, але мы тое бачым, мы тое глядзім і ў Даніі, і ў Германіі ёсць, напрыклад, цяпер ўсё больш і больш гучна, напрыклад, чуваць галасы пра тое, што украінцаў, якія не працуюць, трэба дэпартаваць на радзіму, хай яны там ідуць у армію на фронт, так? І такія голасы, і пра гэта кажуць палітыкі не толькі ў Польшчы, але і ў іншых краінах, значыць, ну, не гэта так агульнаеўрапейская тэндэнцыя, што, канешне, не папраўляе сітуацыі, ці разумення, ці інтэрпрэтацыі сітуацыі ў Польшчы. Ну, мяне трошку, ведаеш, здзівілі пытаннем, калі напісалі, што мы вот разглядаем магчымасць з'ехаць з Беларусі, ну, думалі, Польшча, вот прыязная у пытаннях легалізацыі краіна, а зараз глядзім, так будзе складана, ўсё можа куды-нибудь у іншую краіну паехаць, а я так прыкінуў, а дзе прасцей з легалізацыяй? Тут парадокс у тым таксама, што
калі казаць выключна пра закон, то Польшча рэальна пакуль што і дастаткова ліберальна адносіцца к пытанням легалізацыі побыту, там грамадзянства і гэтак далей. Таму што, напрыклад, калі я толькі што бачу, напрыклад, даныя з Літвы про колькасць новых грамадзян Літвы, і наколькі я памятаю, там 100 з чымсьці выпадкаў на ўсю краіну на 25 год. Калі я не памыляюся, тому што я якраз гэтых даных не гатові, я просто там чытаў учора ці позаўчора. І у Польшчы гэта ўсё ж такі на некалькі ўзроўняў больш магчымасці. Ёсць, асабліва для тых, у каго ёсць карта паляка, напрыклад, то тут увогуле шлях ад карты паляка да грамадзянства Еўразвязу у Польшчы для тых, у каго ёсць карта паляка, увогуле так быстрага шляху да грамадзянства Еўрасаюза няма, ніж карта паляка, напрыклад. Ёсць краіны, у якіх умовы для патэнцыйных грамадзян больш жорсткія, ніж у Польшчы, так? І ўжо не кажучы пра тое, што для беларуса вывучыць польскую мову нашмат прасцей, ніж літоўскую, ці нямецкую, ці там партугальскую, напрыклад, так? Значыць, тут рашэнне пра выезд, ці рашэнне пра міграцыю, яно настолькі індывідуальнае, што казаць, што цяпер там хто хоча з'язджаць, хай едзе там, напрыклад, не ведаю, у Славатчыну, у Сем. Гэта так не працуе папросту. Тут трэба, у кагосьці ёсць сям'і, у кагосьці ёсць праца, у кагосьці ёсць такая прафесія, якая дазваляе лёгка знайсці працу ў Польшчы, у кагосьці такая, якая не дазваляе знайсці лёгка прафесію. У кагосьці ёсць дакументальная база, дакументальнае пасведчанне таго, што былі рэпрэсіі, так, жорсткія рэпрэсіі супраць іх. І такім людзям адказваць наўрад ці будуць, так, ці адсотак магчымасць таго, што ім адкажуць, ён усё ж такі менш, ніж тым, хто там, напрыклад, пабываў, напрыклад, пасля 20-го года пабываў 10 дзён у арышце, а потым яго на шчасце яго не атлавілі апять, так? Значыць, гэта вельмі індывідуальная гісторыя. Але тое, што сітуацыя ў Польшчы, клімат у Польшчы для мігрантаў увогуле ён стае горшым, ніж быў, гэта факт. Давай коротко два пытання. Я ведаю, што ты спяшаешся. Першае, у нас у студыі там колькі тыдняў таму твой калега Павел Казанецкі вельмі катэгарычна выказаўся, што у бліжэйшай перспектыве ніякага пацяплення адносінаў паміж Варшавай і Мінскам не будзе, і Еўропа таксама не пойдзе на гэтыя пацяпленні агулам, калі браць там пра Брусэль, а не пра асобныя, можа быць, якія-небудзь краіны. Я адразу там потым Андрей Казакевич дадаў, што гэтага пацяплення не будзе да таго часу, пакуль хоць нейкага там мірнага там ці замірэння па вайне ва ўкраіне не будзе. Там не сканчэння, хаця бы там мірнай дамовы, спынення агню, не будзе ніякага пацяплення адносінаў з Беларусю. Твае прагнозы? Яны абсалютна маюць рацыю. Стасунак да Беларусі ці палітыка ці зносіны еўрапейска-беларускія, яны ўжо не самастойныя, не аўтанамічныя. Гэта фактар, маленькі фактар ваеннай сітуацыі і зносінаў з Расіяй. І калі не будзе міру, пакуль не будзе міру, то нейкай сістэмнай нармалізацыі зносінаў з Беларусі таксама не будзе. І мы можам казаць пра тое, што мы тут адчынім памежны пераход, альбо другі, альбо там, не ведаю, нейкія там санкцыі агранічым. Да, гэта можа адбыцца. Мы можам нават там сустрэцца на нейкім нейтральным грунце ці запрасіць там, не ведаю, Рыжанкова на нейкі саміт, але сістэмнай нармалізацыі не будзе, пакуль ідзе вайна і пакуль Беларусь актыўна падтрымлівае расійскі рэжым у гэтым. Наколькі Польшча гатовая і сапраўды ўсур'ёз прымае магчымасць супрацьстаяння з Расіяй? Вось Туск выступаў днямі і казаў пра вялікую загрозу. У той же самы бок час было апытанне у Польшцы, і толькі, здаецца, 27% палякаў апытаных сказалі, што яны гатовы бараніць краіну, айчыну, а астатнія как-то вот так вот. То бок ідзе падрыхтоўка, як успрымаць? Ідзе падрыхтоўка, загроза яна ёсць, гэта
гэта не азначае, што заўтра ці ўвогуле калі-небудзь на Варшаву пайдуць такія калоны танкаў, як на Кіев 24 лютага, але ну тут паміж гэтымі калонамі і мірам ёсць вельмі шмат іншых варыянтаў, і я думаю, што варыянт эскалацыі на кірунку, на еўрапейскім ці на натаўскім накірунку, ён больш выразны, ніж быў там 2 гады, напрыклад, таму. І падрыхтоўка, ну, мы ж зброімся, мы ж мадэрнізуем сваю армію, фінансуем усе магчымыя там праграмы па арміі, ёсць новыя праграмы, ёсць супраца, ўсё больш і больш цесная супраца з нашымі саюзнікамі, са Швецыяй, з Францыяй, з Нямецчынай і з іншымі краінамі. А калі казаць пра гэтыя соцапытвання, я увогуле не веру ў такія апытвання, таму што калі ты задаеш пытанне у час міру, што ты зрабіш падчас вайны, ніхто не ведае, што зрабіць. Я не ведаю, што я зраблю, ты не ведаеш, што зрабіш. І можам казаць, так, я пайду ваяваць, можам сказаць, не, я у першы там момант паеду там да Берліна, а па факту я ведаю многіх украінцаў, я працую з Украінай шмат гадоў, і я ведаю многіх украінцаў, пра якіх ніколі б не сказаў, што яны пайдуць ваяваць, якія пайшлі ваяваць, а я ведаў такіх, якія шмат гадоў служылі ў нейкіх там спецназах, не спецназах, якія 25-го звалілі ў Закарпацця. Ёсць наша лаўрэатка ўзнагароды Нобеля Віслава Шымборска напісала ў адной з вершаў сваіх «Тyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono». Столькі пра сябе ведаем, сколькі праверылі нас. І я думаю, што толькі вайна зможа праверыць, якая сапраўдная квота людзей, якія застануцца бараніць Польшчу, а якая зваліць там для Нямецчыны ці у нейкія іншыя краіны. Ну і што сказаць? Можна толькі спадзявацца, што правяраць ніхто нас у гэтым плане не будзе. Ну, але тым не менш, Польша і польскае войска рыхтуецца, і па словах таго ж самага Туска, польская армія можа быць нават самай вялікай у Еўропе неўзабаве будзе, і самай магутнай. Дзякуй вялікі. Палітычны аглядальнік выдання «Дзеннік газета Праўда» Міхал Патоцкі быў у нас у эфіры. Набывайце яго кнігу, вельмі цікавая, так што, калі ласка, далучайцеся да прачытання. Ну і не забывайце падпісвацца на YouTube канал Еўрарады. До сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй, да сустрэчы, жыве вечна.